Домна присела на дубовую лаву, позеленела от веку. Некуда отошел, зник покутливый боль. На хвилину, на мгновение. Позирала на близкий лес, углядалася у вершині яблуні груш. Древи давали їй сили жить. Яны й зараз супокоювали, сутешали, гаїли боль. Знов тузануло-разануло серце, яна зморщилася, каб не застогнать. Не дай Бог, почує хто. Не, отступила, отпустила, одразу полегчела. Здалося, би заснула. І ніби ти знов ішла по оголеному лісі, хмизняку, слухаючи, як під ногами шархотить опале листя. Что яна робить? Навошта, бездумная, соваецца по гэтым чужым лесе? Одна, покинутая Миколом тут, у Дерницах, яшчэ больш 2 месяцаў назад, у гэтых незнаёмых мясцінах. Микола, яе муж, за апошнія месяцы прыходзіў у вёску разы 3. Затрымліваўся ненадолго. Учора ён пагрукаў раніцай. «Бяда, кажа, пра цябе паліцаі ўведалі. Лесам дадому дабіраўся, бо жонкамі камуністаў не цацкаюцца. Павесіць. А я ж яшчэ кіраўнік раёна. Ды каб цётку не спалілі. Са мной нельга, бо мы збіраемся перабрацца на фронт». Слёзы, поцелунок. Микола пайшоў. Тётка загаласіла, адразу стихла і сказала: «Збірайся хутко, я выведу, ідзі паўз дарогу, толькі каб гады гэтыя не заўважылі». Пайшла у чым была, толькі фуфайку скінула на плечы. За дзень прайшла нямала. Прабралася праз кушча яшчэ з паўкіламетра. Як пачула, што па дарозе нехта едзе, бразгаюць калёсы, даносяцца галасы, прыгінаючыся, хацела пабачыць, вяскоўцы ці паліцыянты. Спазнілася. Праехалі. На дарозе нікога. Подбегам кінулася лесам услед. Адчуванне бяды, вялікай бяды сціснула горла. Угледзелася. 4 паліцыянтаў некага везлі на калёсах. Абмерла. Якраз супраць хмызняку калёсы спыніліся. 2 засталіся каля калёс, 2 ішлі сюды, да лагчынкі. Яна пахаладзела. Няўжо заўважылі? Не, збочылі. Угледзець, хто быў на возе, яна не магла. Усё ж далекавата. Трэба падысці бліжэй. Падалася ўглыб лесу і што ёсць сілы пабегла наперад. Падышла бліжэй, прыгледзелася. Перасохла ў роце. Закалацілася ўсё ўнутры. То ж быў яе Мікола! Сэрца не падманула, недарэмна бегла. Толькі што зробіш? Не вызваліць мужа яна з бяды. Вырашыла ісці следам за імі да горада. Хоць будзе ведаць, што ён жывы. Прыгледзелась да паліцыянтаў. Ведала з іх толькі аднаго. Звали Шэры, значит, Сергей. Пад'ехалі зусім блізка. Здаецца, сустрэлася вачыма з Міколам. Ён жа нешта спяваў ці насвістваў. Каб не збег, завязалі вяроўчаныя ногі і рукі. Божа, а ён нешта спявае! Шэры тыснуў вінтоўку Міколаю твар. Яна аж сцялася ад болю.
Бій, живьола, тобі гэта залічыцца! Маўчаць! Злосны крик полицая рэхам озваўся ў паветры. Домна сядзела у ельніку і глытала слёзы. Што ж гэта будзе? Было далекавата, але яна бачыла, што адбывалася на шляху. Рыжы зароў на ўсё горла. Не буду, лепш дадому. Шэры ядавіта усміхнуўся і плюнуў. Рыжы, яна яго добра бачыла. Быў юнак, застросся і ціха сказаў: «Хлопцы, мо хто з вас за мяне стрэльне? Мне страшна!» Не вытрываў Мікола, скупа усміхнуўся. «Страляй, шчанё, пахваляць, камуніста забіў. Змоўч, выконвай загад!» Домна абвяла, упала ніц. Вочы нічога не бачылі, быццам нічога не чула. Калі апрытомнела, кінула позіркам на прагаліну. Горла пераціснула. Стрэл! Дзіўна, але яна не плакала, не пяклі слёзы. Бачыла, як Рыжа кінуў вінтоўку і злосна пабег па дарозе назад. Шэры, як быццам рабіў гэта кожны дзень, спакойна загадаў укінуць цела Міколы калёсы. Яны паехалі.